Прывітанне сябры. Гэта Наталка Хаританюк, настаўніца ангельскай мовы і літаратарка. Я записываю гэтае відэа да вас з самага сэрца Варшавы з падвоперы камеральнай, каб запрасіць вас на свой вебінар пра 7 падказак настаўніцы ангельскай мовы. Я хочу расказаць вам пра свае цікавосткі і знаходкі, мудрасці, якія назбірала цягам вельмі доўгага досведу выкладання ангельскай. Гэта ўжо мой 17-ы акадэміцкі сезон, які будзе пачынацца ў верасні. Што рабіць са сваёй памяццю? Я вам раскажу, што памяць гэта ўвага і як гэтую ўвагу раскатурхаць на ўсіх этапах. Ад таго, як мы будзем знаёміцца з новым матэрыялам, як мы будзем яго трэніраваць, аўтаматызаваць, да таго, як будзем яго выцягваць, прадукаваць і тварыць. І на кожным з гэтых этапаў штосьці са сваёй увагай трэба рабіць. І ёсць вельмі канкрэтныя, практычныя, простыя тэхнікі, як гэтую увагу разбудзіць у сабе і трымаць усвядомлена, включанай. Бо без яе памяць ніякая працаваць не будзе, нічога не застанецца. Прапарцыйна, як трэба прысвячаць час, каб эфектыўней вучыць ангельскую мову. Чаму нашмат менш трэба клапаціцца пра розніцу паміж the present perfect and the past simple і нашмат больш акунаць сябе у слуханне мовы і актыўнае слуханне мовы. Нарэшце раскажу, чаму я лічу недастатковым вось гэтае выгаворванне на пачатку занятка. Многія лічаць, што ім вельмі важна, вельмі хочацца выгаварыцца, каб разгаварыцца. На ўзроўні elementary гэта яшчэ вельмі важна. А вось на ўзроўні калі мы хочам выскачыць з плату сярэдняй ангельскай мовы, intermediate, гэтага недастаткова. І што можна зрабіць? Што значыць падрыхтаваная імправізацыя? Што значыць тройчы падрыхтаваная імправізацыя? І чаму гэта важна, каб якасна пераходзіць на наступны ўзровень хутчэй і больш эфектыўна? Я вам з радасцю раскажу. Гэтую нядзелю, 17 жніўня, о 10 гадзіне па Польшчы, об 11 гадзіне па Беларусі і Літве. Пішыце, калі ласка, мне ў прыватныя паведамленні, я вам адпраўлю спасылку на нашу сустрэчу. До сустрэчы and get up!